Не думали про то, что когось будет кто-то поделять. Там хто за Брута, ці хто за Трубецкой, ці да Капіталаўскі. Мне здаецца, заўсёды былі слухачы, якім падабаўся і стары рэпертуяр до капіталаўскага перыяду, і таксама капіталаўскага перыяду. Нешта кожны знаходзіў для сябе апределенную рысу у той творчасці альбо іншай творчасці, у той лірыцы, ці ў той. Цяпер тое самае. Ніякіх там мэтаў не ставіцца, што мы зараз давайте падзелім, у нас там мы прыедзем туды, значыцца, людзі, якія там больш любяць альбомы рапкор, альбо там матрёшка, так яны будуць менавіта ісці толькі на Брута, а мы там вот прыедзем, і людзі нарэшце паўстануць, нарэшце ўжо прыехалі Трубецкія з веселухаю. Не, ні ў коім разе. Мы для ўсіх граем і для ўсіх хочам несці галоўна пазітыў і ўсё. Як правильно разумець, ляпіс распаўся ці ператварыўся ў два праекты? Ну, такое пытанне. Нехай каждый для себя сам вырашае. Есть факт, в якім гурта «Ляпіс Трубецкі» больше не існуе. Есть проект Трубецкой, есть проект Брута. То было рашэнне Сергея Михалка, и он захотел рабіць сольный проект. Тому пытанне для яго. Ці ёсць такая верагоднасць, што гэтыя два гурты зноў аднойчы там у нейкай там будучыні сольюцца ў адзін праект, вось, таму што на дадзены момант гэта немагчыма. Бо слухачы вось мяркуюць, што ніводзін з новых праектаў пакуль не здольны дасягнуць вось гэтай планкі. Побачым. Ну, Павел, вось некалі у такім старым інтэрв'ю у музычнай газеце вы казалі, што хацелі б некаторыя песні адабраць у Михалка і спрабаваць іх па-іншаму. Пытанне неяк вырвано з кантэксту. Адабраць, гэта якісь тэрмін такі адабраць. Не, там реально так было. Я вам нават могу показаць это інтэрв'ю. Такое слово там было, я не придумала, правда. Я мав на увазі, што я хацеў бы паспрабаваць выканаць інакш некаторыя з песень, які Русалкі вы там узгадваліся. Ну, можа быць. І вот зараз ваша мара здзейснілася. Здзейснілася так. Зараз мы спяваем творы, якія раньш выконваў Сергей, але я выконваў, можа, по-другому. І можа нават лепш. Я не ведаю. Бок зараз все, што адбываецца ў гурце, гэта выключна калектыўная творчасць. Так. А хто вырашае, якія песні будуць грацца? То ёсць калектыўнае вырашэнне. Хто зараз адказны за тэксты, калі вось я маю на ўвазе новыя песні? То таксама будзе калектыўныя творы. Так можа быць? Мы паспрабуем. Дарэчы, пра новыя песні вы ўжо іх пішаце? Мы іх пакуль рэпетуем. Ага, то поки яны ўжо напісаны і створаны. Спрабуем. Вось што з сучаснай музыкі вам падабаецца? Што вы слухаеце? То можна пералічаць, гэта будзе вельмі доўга. Доўгі спіс. Ладно, ну а з беларускай хаця б? У нас не такая. З беларускіх? Ну, Крамбамбуля. Крамбамбуля. Алесь, дарэчы. Стары Нарэм. Стары Нарэм. Алесь, дарэчы, вось ты. Кажуць, што ты, перайшоўшы ў Трубецкой, зусім закінуў усе свае папярэднія праекты, ну, ці паціху з імі развітваешся, ці так гэта? Зразумела, што мы размаўлялі шмат пытанняў наконт таго, што будзе з іншымі праектамі, тому што праектаў у мяне як ні ў кога шмат у Мінску, у Беларусі. І былі размовы з артыстамі, з якімі я працую цяпер, што наконт гэтага. Ну, я скажу проста і мала пра гэта, што ёсць прыярытэты, якія ўсё ж такі з цягам часу паставяцца на свае месцы гэтыя прыярытэты. Слухачы слёзна просяць вярнуць Краба і Цыбулю ў гурт. І ўвогуле цікавіцца лёсам вашых трубачоў. Не ведаю нічога пра іх планы, бо Владзік то можа будзе займацца якім джазам, і ён заўжды гэта яму цікава было. Цягнуўся да джазу, так. Не ведаю, можа які сольны праект зробіць. Але духавой секцыі вы сабе... Духавой секцыі ў даным составе, калі две гітары, дык то, ну, куды там? Нема куды. Бедныя трубы. Бедные трубы. Не, может, есть... Бедные или медные? Медные бедные трубы. Медные бедные трубы. Не, можно было и 3, и 10 дудок посадить зараз, но зараз такая цель не стоит.
І маю на увазі просто, що хочеться так само дійти того гучання, що було. Ну, ми Там і труби не так, брали. ми не використовуємо, да, медне, тому що нове гучання хотіли, навіть старі пісні, які будемо грати з новим гучанням. І все ж таки, ще повторюся, як Павлік сказав, що це, по-перше, рок-н-рол музика буде. Вот. Ми хотіли дійти від маршового гучання, по-перше, або там... А в чистом вигляді там ска, панк. Ну, от гэта то бок адысціся. Адысціся з новымі аранжировкамі, тому що по сутнасці это новый город з новымі людзьмі. Вось в чым справа. Вось і ўсё. Ці правда вось тое, Павел, што апошнія некалькі гадоў вы выступалі ў ляпісах пра сілу і што тое, што апошнім часам рабіў Міхалок, вам не падабалася? Я не адчуваў ніякага там пра сілу. Мне ўсё падабалася, што мы рабілі сумесна, тому я б так не сказаў. А слухачы пытаюцца, якія зараз у вас адносіны з Міхалком? Мы вельмі шмат часу праводзілі разам, нават больш, чым з роднымі і блізкімі. Дык в данном часе мы адпачываем адзін ад аднаго. Вось нядаўна Міхалок напісаў зварот ляпісаў, я думаю, што вы ўсе з ім знаёмыя. Вось і ў ім ён распавядае пра ўзаемную нянавісць у гурце, якая ўзнікла з-за неразумення вось як бы каманды яго дзёрзкай рэвалюцыйнай пазіцыі. Вось Александр вось адкаментаваў у сябе гэта ўсё фразай, што пара выклікаць санітараў. Вось няўжо Міхалок так усё прыукрасіў? Я не ведаю, вы лепей запытайце у яго, бо мне няма чаго тлумачыць па гэтай заяве. Добра, таксама пытанне пра ад слухачоў, што вы думаеце пра новы праект Міхалка Бруто? Не хацеў бы каментаваць, бо тое будзе неэтычна. Добра. Можа, у сябе ёсць нейкія? Падабаецца, што мне сказаць. Серьёзна? А чаму не, гляньце? Ну, клас, ўсё нормально. Пытаецца наконт вашай татуіроўкі, Павел, пасля... Якой з іх? Вось той, якая вось на гэтай руцэ. Так, пасля скалькіх гадоў беспрабуднага п'янства вы рашылі ее себе набіць? Я не лічу. Але гэтай татуіроўцы гадоў уже 7. Здесь так. Я не памятаю. Пасля 7 гадоў. А ты, Саша, без... Паша не пьет, Але гэта ж не толькі он п'янство. разливает. Не толькі азначае п'янство, да. Я вельмі добра разливаю, мне гэта, как кажуць, лёгкая рука. Голова на завтра не баліць. Ці быў хоць адзін удзельнік гурта, які выступаў супраць выступа ляпіса на Майдане? Гэта да вас, Паша, пытанне. Не было, бо калі мы ведалі пра Майдан, што гэта простыя кіеўляне, простыя людзі, якія выйшлі выказаць сваё стаўленне так, да таго, што происходит в Украіне. То не было ніякіх фашыстаў, ніякіх не было заяў, то была мирная акция. Прочитай свой комментарий, вот эти вот все дела от девушки, влюбленные. Давайте прочитаем. Давайте, Конечно. ладно, так и быть. Доброго вечера. Все важные вопросы и так прозвучат. Все, что следует, вы и сами расскажете. А я лишь хотела сказать вам огромное спасибо просто за то, что вы есть. Думаю, со мной согласны многие. Спасибо за то, что дали Трубецкому новую жизнь. Уверена, что вы еще не раз тронете сердца слушателей и почитателей вашего творчества душевными песнями так, что прям до слез. Еще раз спасибо вам огромное. Мы вас любим. Не оригинально, конечно, простите, но все эти слова от чистого сердца. Орел очень вас ждет. Павел, и простите, пожалуйста, если это прозвучит нагло, но, пожалуйста, пожалуйста, можете исполнить в эфире хоть первую строчку «Яблонь» для по уши влюбленной вас 17-летней дурочки. Дякую за такие слова, але не. Песня «Яблони», ад якой у меня уже рвотный рефлекс. Калі другую, то магчыма, але «Яблони» выбачайце не. Я думаю просто, что когда Павел приедет у Орол, так и он там на концерте эту песню Мышкель. выконает.